Уладзімир Іванович, у 2001 годзе вы як адзіны кандыдат ад апазіцыі балатаваліся на пасаду прэзідэнта Беларусі і ў часе перадвыбарчай кампаніі апублікавалі дакументы, звязаныя са знікненнем апанентаў Александра Лукашэнкі. Што гэта былі за дакументы і чые імёны там згадваліся? Я хочу нагадаць, што які это час быў. 1999 год, 2000 год. Это год был такі, калі ў грамадстве хадзіла много слухаў, размоў, чаму узнікаюць людзі, веліся размовы аб нейкіх эскадронах смерці. І вось калі мне давялося атрымаць гэтыя дакументы, копію дакументаў, значит, я на першы погляд быў здзіўлены, як такое магло адбыцца ў нашай краіне. Что это за документы? Это были официальные документы. Они шли под грифом «секретно». Это был рапорт генерал-майора, он тогда был, кіраваў криминальной милицией Лопатика на имя министра внутренних справ Наумова, где все подробязно было сказана, інфармацыя стрымалася інфармацыя, хто даваў каманды па знішчэнню людзей. Значит, Лопатик, что он пишет? Докладываю о том, это на имя министра внутренних дел Наумова, что в апреле 1999 года Шейман, а Шейман был тогда руководителем Совета Безопасности, дал команду. Кому дал команду? Дал указание Павличенко. Павличенко в то же время командовал спецподразделением, СОБРом, о физическом уничтожении бывшего министра внутренних дел Захаренко. Далее, уже в сентябре, Павличенко провел акцию захвата и уничтожения Гончара и Красовского. Резолюция Наумова, цікава так само, Лопатик, НИИ для исполнения 21 ноября 2000 года. То бок Наумаў загадаў Лопатику выканаць нешта. А што выканаць? Як я вырашыў, мы вырашылі поступіць, я не стаў называць адразу прозвішчы. Чаму? Таму што, я ж не следчы, я не знаю, так сказать, это правда ці не, и так далей. Поэтому было вырашана, каб направить гэтыя документы на кіраўніку дзяржавы, прэзідэнту Александру Григорьевичу Лукашенко. Я написал письмо, у якім прасіў яго, каб ён як гарант Конституции, прав и свобод, на русском языке, гарант свобод человека, гражданина, вот эти материалы дал команду незамедлительно провести тщательное расследование. А поскольку были указаны конкретные фамилии должностных лиц, на время следствия они должны были быть отстранены. И колькі сторонок утрымлівалі вось гэтыя документы? Что там было акрамя рапорта Лопатика? Тут были, значит, было тут донесение, рапорт Алкаева, он был кіраўніком СИЗО, материалы проверок, протоколы допроса и выдачи, так можно сказать, расстрельного пистолета. И что цікавае, цікавае у кавычки, у выкосе беру, что даты выдачи гэтага пистолета совпадают с датами исчезновения, зникнения и Захаренко, и Гончара, и Красовского. Другой документ – это постановление о применении превентивного задержания в отношении Павличенко Дмитрия Валерьевича, я эту фамилию называл. Что пишет Мацкевич? Он тогда был председателем комитета госбезопасности. Вот он пишет: в материалах оперативной разработки имеются достоверные данные. Если Лопатика – это просто информация, то достоверные данные о том, что Павличенко Дмитрий Валерьянович является организатором и руководителем преступной группы, занимающейся похищением и физическим устранением граждан.
Было б цікаво даведацца, якім чынам гэтыя дакументы патрапілі да вас у рукі, Давайте хто будем іх вам перадаў? прытрымлівацца. Я атрымаў ад іх гэты матэрыял атрымаў ад Васіля Савасяновича Леонова. Якім чынам? Ну, будем прытрымлівацца яго версіі. Ад сумленных людзей, якім лёс Беларусі, лёс людзей не абыякавы. Гаворка пра сілавікоў беларускіх? Беларускіх сілавікоў. Так, а наколькі ўвогуле вы думаеце, што засталіся такія людзі ў пагонах, кшталту тых, хто перадаў гэтыя дакументы Леонаву? Ці ёсць, як вам падаецца, сярод беларускіх сілавікоў тыя, хто сам зацікаўлены, напрыклад, раскрыць абставіны знікнення былога міністра? Я думаю, што такія людзі ёсць. І не ўсе яны выканалі вот такія загады. І я успамінаю, калі пасля па розным справам звязаных з кампаніяй выбарчай, мяне запрашалі ў следчыя камітэты, і прокуратуру, а потым, калі я ўжо адказваў на пытанні, мне гаварылі: Владимир Иванович, малады следчы, Владимир Иванович, мы галасавалі за вас. Якой рэакцыі вы, калі накіроўвалі свой ліст кіраўніку дзяржавы і калі публікавалі гэтыя дакументы, прыдавалі іх галоснасці, на якую рэакцыю вы разлічвалі тады, на якую рэакцыю ўладаў? Я разлічваў на адно, што будзе праведзена праверка, такая даставерная праверка гэтых фактаў. І будзе сказана, што паважаны Владимир Иванович, вы документы это представили, мы разглядели, дякую вам, мы будем далее разбираться в этой справе. Но коли б улада хотела довести справу до конца и знайти место захования людей Захаренко, Гончара, Красовского, то когда прокурор Беларуси запросил был спецоборудование с Москвы, и оно и шло уже сюда. Але потом была дана команда вернуть все, и на этом справа закончилась. Могли бы тогда знайти. Тем больше, что, допустим, у рапорте Лопатика указано место захоронения. Это цитата: место захоронения трупов Захаренко, Гончара, Красовского, спецучасток лагерных могил на Северном кладбище. Потрібно було перевірити. Не перевірили. Са знікнення апанентаў Лукашэнкі прайшло 20 гадоў, і за гэты час вырасла цэлае пакаленне, для якога нядаўняе прызнанне ў інтэрв'ю Deutsche Welle былога байца СОБРу Юрыя Гараўскага стала проста сенсацыяй. Вы верыце прызнанню Гараўскага? Веру. Чаму, на якой падставе? Я думаю, что там много таких деталей, что человек, допустим, только по каким-то так газетным публикациям, скажем, так далее, не мог сделать такие. Там есть такие детали, подробязности, которые можно проверить. И обовязково треба проверить. Кто стрелял, куда стрелял, там, кто ездил, кто сопровождал, и так далее, и так далее. Там, вы же помните, у Гончара там какие-то признаки там названы и так далее. Человек это не мог, які не ўдзельнічаў. Пра што сведчыць тое, што вось усе 20 гадоў справа, расследаванне справы не прасунулася фактычна ніякім чынам? Дакуль будзе гэта ўлада, то цяжка верыць, што штосьці будзе зроблена. Чаму? Юрысты выказалі такую думку, што на першапачатковым узроўні усе следчыя дзеянні праведзены. І праведзены кваліфіцыравана праведзены. Але далей пачаўся тормоз. Вось адказ Шеймана, калі ён быў генеральным прокурором Республікі Беларусь, на запытанне депутата Палаты представителей Фролова. Вот что он пишет. В ходе следствия были выдвинуты и проверены различные версии о возможных причинах и обстоятельствах исчезновения Захаренко. Полученные к настоящему времени, это был 2002 год, показания данные, в том числе показания очевидцев, позволяют с большой степенью вероятности утверждать, что указанное время, 7 мая 1990 года, там указан адрес на пешеходной дорожке, недалеко от дома, 8 по улице Жуковского, неустановленными лицами с применением насилия Захаренко был похищен и увезен на автомашине в известном направлении. Точка. По Гончару
Анализ собранных по делу доказательств, в том числе и показания свидетелей, дает основание полагать, что Гончар и Красовский были насильственно похищены неизвестными лицами. Да рэчы, пасля рэзананснага прызнання Гараўскага з'явілася такая цікаўнасць у грамадстве. Нават можна было хадзіць па вуліцы і часам чуць, што людзі, якія раней нічога пра гэта не ведалі, пачалі абмяркоўваць знікнення палітыкаў, падзеі 20гадовай даўніны. Як вам падаецца, вось наколькі ў грамадстве ёсць такі запыт, ёсць патрэба у тым, каб атрымаць яшчэ больш інфармацыі? Наколькі сёння беларускае грамадства, для яго гэта актуальная проблемы, актуальные питания? Я думаю, что такие запад есть, потребность есть, и не только. Это и для развития свядомости громадства потребно. И потребно, чтобы не было вот таких адносін до улады. Уладе повинны, в основном верить, доверять. А як можно доверять, когда вот так отбывается такое на самой справе? Вось о чым. Поэтому тут уладзе трэба зрабіць крокі рашучыя. Так, призналіся, Александр Григорьевич уже признаваўся, што ён даваў каманду там знішчаць этих бандытаў, злодзеяў у законе. Ён это сам прызнаў. Але таксама Лукашенко казаў, што ён сам найбольш нібыта зацікаўлены за астатніх даведацца пра лёс зніклых палітыкаў. Таксама цікавае пытанне. А давайте прыведзем параўнанне. Вось была такая справа аб забойстве Мікалуцкага. Гэта быў кіраўнік камітэта дзяржаўнага кантролю па Магілёўскай обласці. Это быў сябра Лукашенко, он это признавал. И что тогда, як поступил Лукашенко? Это были жорсткие указания, что треба разглядеть. И эту справу, разглядели. Нашли виноватых, там, виновных, виноватых и судили. Был суд. Так это было, не так, это уже другая справа. Але это было. И он говорил, что это замах на президента. Теперь, вот он недавно заявил, уже после, когда появились новые факты, Грановский высказался, такие факты. Витя Гончар – это мой сябр, с яким я не только ходил в баню. Так? И какая реакция на что зник Витя Гончар? Что? Это на контроле у президента. Вот такая реакция, якая была на эти материалы, а потом уже были оправдания, что там Захаренка, Гончара бачили десь у Германии, а что Захаренка некие гроши там атрымаў з Украины. Это Лукашенко казал. Да, Лукашенко. Его забили и так далее. И они тоже такие, знаете, зачем это все? И про что сведчыць такая реакция Лукашенки? А сведчыць про тое, што его стаўленне. Я вот не разумеў, калі ён у інтэрв'ю «Эхо Москвы», Венедиктову, по-моему, сказал на отказ на это питание, что я не отдавал таких загадов. Ну, по-перше, никто и не говорил, что президент отдавал такие загады. А лишь хтосьці отдал этот загад, чему-то не расследовать. Вот мой вывод. Не знать он не мог, знал. Я думаю, что задача улады, но покольки уже следствие была информация, что пачало зноў, вось давесці до конца эту справу. И, может, тут меньше политики, как было, а каб разгледзелі эту криминальную справу. Кто конкретно удзельнічаў в этом злачынстве. А наколькі даводзіцца разлічваць, што гэта адбудзецца пры сённяшняй уладзе, што гэта адбудзецца пры рэжыме Лукашэнкі? Цяжка, но это залежыць в тым ліку і ад Лукашэнкі, Александра Григорьевича. Што можа прымусіць яго пайсці на больш рашучыя крокі? Ці ёсць нейкія абставіны, якія яго падштурхнулі б? Давайте так, Гараўскі. Чаму Гараўскі праявіўся цяпер, через колькі гадоў? Магчыма, это совесть, магчыма, другие абставіны. Магчыма, так і в адносінах да прэзідэнта можна разважаць. Што ў яго прачнецца сумленне? Может. Сумленне, может, што іншае. Но справа ж не только ў ім. Справа ў тым, щоб яго пазіцыя была, што трэба разгледзець до конца эту справу, не ссылаючыся ні на які абставіны.
Гэта патрэбна і палезна будзе і для грамадства, і для ўлады.